Вітаю вас, дорогие сябры. Канешне, кажучы мінулым разам пра тое, што на магілёўскай зямлі вельмі патрэбная прысутнасць святара, я ніякім чынам не хацеў быць, ведаеце, такім зазывалам. Ніякім чынам. Тым не менш, маё меркаванне, маё прыватнае меркаванне, што кожны святар нашай архідыецэзіі павінен дасведчыць магілёўскай рэчаіснасці. І гаворка, ведаеце, не ідзе пра Магілёў ці, напрыклад, Бабруйск, дзе больш магчымасцей для больш-менш нармальнага душпастырства. Але менавіта пра такія невялікія нашыя супольнасці, пра пастырскае служэнне ім. Як гэта практычна зрабіць на сённяшні дзень, ведаеце, шчыра скажу, у мяне няма такога адназначнага адказу, як гэта практычна зрабіць. Тым больш, як можна заўважыць, што ўжо не першы год назіраецца у нас дэфіцыт пакліканняў, ну і, скажам так, таксама пакліканых. Але лічу, што гэта было б карысна і для будавання святарскай супольнасці ў нашай архідыецэзіі, і для развіцця пачуцця суадказнасці. Бо мы адзін касцёл, адна супольнасць веруючых людзей, якія разам крочаць да збаўлення. Я спадзяюся, вы разумееце, што ў мяне няма такіх, ведаеце, ружовых акуляраў адносна таго, што працаваць на нашай магілёўскай зямлі складана. Ведаеце, я гэта дасведчыў нават у першы дзень свайго прыезду, калі, шчыра кажучы, нават і не вытрымаў, не змог пераначаваць у горках у першы дзень. Але лічу, што і ўсё больш пераконваюся аб тым, што гэта сапраўды Гасподзь зрабіў так, што я ёсць тут, дзе я ёсць. Ведаю аб тым, што наша касцёльная ўлада прапануе таму ці іншаму святару паслужыць Богу і людзям у нашым рэгіёне, і чуе адмову, нават часам пагрозу, што гатовы сысці са святарства. Ёсць меркаванне таксама пра тое, што святары тут на Магілёўшчыне псуюцца, становяцца нейкімі дзікімі ці нешта такое. Ведаеце, я таксама так думаў. А можа нават інакш, да прыезду на Магілёўшчыну я ўвогуле пра гэтую старану не ведаў і не цікавіўся. І думаў, што тут нічога не было, няма і не будзе. А ведаеце, цяпер, нягледзячы на ўсе няпростыя сітуацыі, якія здараліся, якія здараюцца і, напэўна, будуць таксама здарацца, і іх ёсць, паверце, сапраўды дастаткова шмат, вось такі цяпер свой цяперашні падыход да Магілёўшчыне я хацеў бы захаваць і зберагчы. Тым больш, што дакументы Другога Ватыканскага сабору прыпамінаюць, што мэтай, да якой павінны імкнуцца мы, прэзбітары, у сваім служэнні, гэта хвала Богу Айцу, якая ўзносіцца ў Хрысце. Гэтая хвала заключаецца ў тым, што мы свядома, дабравольна і з удзячнасцю прымаем справу Божую, здзейсненую ў Хрысце, і сведчым аб ёй усім сваім жыццём. Мы, прэзбітары, узятыя ад людзей і устаноўленыя для людзей у справах, якія вядуць да Бога, каб прыносіць дары і ахвяры за грахі, закліканы жыць сярод іншых людзей, як браты, сярод братоў. Гэта ўсё без праблем можна і трэба рэалізаваць усюды, дзе мы ёсць, у тым ліку і на ўсходзе нашай Беларусі. Дзякуй за ўвагу.